дакрануўся да званочка? Я достану вам с дна мора. Моцна гаварыць. Скураны мяч. Гэта шмат з'есці, таму што... Некае свята, да. Канчатковы. Канчатковы. Кот. Не, собака. Не. Камар. Дед, бабка, усе яны цягнулі шрэпка. Карман. А на беларускай мове? Я дакладна не памятаю. Мы мяркуем гары, яно гарам. Гарам. Незвычайнае хараство і зладжанасць чуецца нам у гучанні родных слоў. Раю часцей іх ужываць і напоўніцу імі карыстацца. У эфіры інтэлектуальна-забаўляльная праграма «Сваімі словамі». Я, Алена Трацэнка, і мы пачынаем. Сёння правяраць на трываласць свае веды па мове і літаратуры, а таксама выпрабоўваць сваю рашучасць і вытрымку будуць навучэнцы і выпускнікі цудоўнай навучальнай установы, якой яны раскажуць самі, калі ласка. Добрый дзень, мяне зовут Вероніка. Я з'яўляюся навучэнкай 4-го курса установы адукацыі Гомельскі дзяржаўны педагагічны каледж імя Льва Сямёнавіча Выгодскага на аддзяленні пачатковая адукацыя. Дзякуй, Вероніка, калі ласка, слова вам. Добрый день, меня зваць Яна, я таксама навучэнка педагагічнага каледжа. Я з'яўляюсь старшынёй стараства каледжа, а таксама удзельнік рэспубліканскага конкурсу WorldSkills. Што гэта за конкурс? Колькі слоў, дзяўчаты, Вероніка ці Яна, пра гэты міжнародны рух WorldSkills? Што ён мае на мэце, калі ласка? Гэта конкурс прафесійнага майстэрства. Упершыню была прадстаўлена кампетэнцыя пачатковая адукацыя. Вось гэта была Яна удзельніца у кампетэнцыі дашкольная адукацыя. Скажыце, калі ласка, магчыма, узнагароды, якія былі ў вас, дзяўчаты? Сярэбраны медаль мой. А медаль Яны? У мяне 4-е месца. Ну і цудоўна, апладысменты, дзяўчаты, вам, малайцы! Калі ласка, слова вам. Добрый день, меня зовут Скальская Дар'я Владимировна. Скончыла я каледж у 2019 годзе з чырвоным дыпломам. А зараз ужо працую настаўнікам пачатковых класаў у гімназіі номер 51 горада Гомеля. Гэта цудоўна. Скажыце, падабаецца працаваць з маленькімі? Вельмі, вельмі падабаецца. Гэта маё. Дзякуй, апладысменты. Я мяркую, што гэты цудоўны хлопец таксама выкладчык, настаўнік, калі ласка. Вітаю ўсіх прысутных, а таксама тэлегледачоў. Мяне завуць Дмітрый, я таксама з'яўляюсь выпускніком педагагічнага каледжа. У 2019 годзе я яго скончыў на выдатна, а зараз працую настаўнікам пачатковых класаў у 60-й школе горада Гомеля. Зразумела. Ну, калі Дар'я Владимировна, то Дмітрый Іванович. Дзякуй. Шановныя ўдзельнікі, за ходам нашай гульні будзе назіраць пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Яго парады дапамогуць нам сваімі словамі валодаць больш дасканала. Сардэчна вітаю сённяшніх удзельнікаў чарговай гульні віктарыны сваімі словамі. Маё шанаванне і вам, дарагія нашы тэлегледачы. Гульцам-удзельнікам зычу трапных адказаў, гонару за свае веды, трошачкі ўдачы. Думайце па-свойму, па-свойму кажыце, родным словам даражыце. І памятайце, у мяне ў кожнай кішэньцы ёсць балы ў пажменьцы. Той, хто эксперта здольны здзівіць, ты балы сабе зможа ўхапіць. Усяго 30 у канцы перадачы. Гуляем? Як кажуць беларусы, адна галава добра, а дзве лепей. У дваіх лягчэй дамовіцца і прыйсці да адной высновы. Не бойцеся даваць адказы. Вось такі мілагучны сігнал дапаможа вам зразумець, што вы на правільным шляху. Неправільны адказ будзе пазначаны інакш. Каб паспяхова справіцца з першым заданнем, трэба ведаць яго ўмовы. Давайце з імі пазнаёмімся. Каманды перакладаюць словы, словазлучэнні з рускай мовы на беларускую. Падае сігнал каманда, якая першай здагадалася. За кожны правільны адказ 10 балаў. Нам трэба праверыць, як працуюць кнопкі. Вероніка, Яна, калі ласка, паспрабуйце націснуць на сваю. Усё працуе, чырвоным загараецца стойка, а цяпер Даша і Дзіма, калі ласка. Таксама ўсё працуе. Увага! Першае слово для перакладу «площадка».
І першымі былі Даша і Дзіма. Дар'я Владимировна, Дмітрий Иванович, калі ласка. Мы лічым, што гэта пляцоўка. Дакладна, малайцы. Стадіон. І зноў Даша і Дзіма. Мы лічым, што гэта стадыён. Беспамылкова. Наступное соревнование. І зноў Дар'я Владимировна, Дмітрий Иванович, калі ласка. Мы лічым, што гэта спаборніцтва. Так і ёсць. Праверым кнопку Веранікі Яны. Працуе. Звычайна, пасля таго, як я правяраю кнопку, каманда пачынае хутка яе націскаць. Увага, балельшчык. Вераніка Яна, слухаю. Заўзятар. Гэта правільны адказ. Заўзятар, балельшчык, прыхільнік. Менавіта так можна перакласці гэтае слова. Наступнае первенства. І зноў Вераніка і Яна. Першынство. Вы маеце рацыю, малайчына. Увага, прыжкі. Зноў Вераніка Яна, малайцы. Скокі. Шкада. Скачкі ў ваду, скачкі ў даўжыню і ў вышыню. Наспеў час праверыць кнопку ў Дашы і Дзімы. Працуе. Увага. Наступнае слово для перакладу «барьба». Вераніка і Яна, калі ласка. Барацьба. Так і ёсць. Гребля. Калі ласка. Грэбля? На жаль, вы далі неправільны адказ, бо грэбля па-беларуску гэта такі насціл, прастопкае месца. А вось від спорту перакладаецца як веславанне. Шановныя, зараз для перакладу слова «злучэнні». Спартивное событие. Вераніка Яна, калі ласка. Спартыўная падзея. Дакладна. Увага. Любители хоккея. І зноў Вераніка Яна. Аматары хоккея. Хоккею. Менавіта так, аматары хоккея. Вы правильно сказали. Сборная по футболу. Вераніка Яна, малайцы. Зборная по футболе. І нават канчатак правильно. Сборная по футболе, малайчына. І апошняе словазлучэнне для перакладу кожаны мяч. Вераніка Яна. Скураны мяч. Так і ёсць. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы. 70-30. Першы этап пройдзены паспяхова. Цяпер паглядзім, як сяброўская падтрымка працуе на адлегласці. У гэтым гульнявым эпізодзе удзельнічаюць два сапернікі, якія прадстаўляюць розныя каманды. Але спачатку давайте пазнаёмімся з умовамі конкурсу. Сапернікі тлумачаць сэнс хітрых беларускіх слоў, выбіраюць з 4 варыянтаў адзін правільны. Адказвае гулец, які першым падасць сігнал. За кожны правільны адказ 10 балаў. Вось да гэтай стойкі мусяць выйсці сапернікі ад вашай каманды Яна ці Вераніка. Вераніка. Вераніка вырашыла Яна, так. Даша ці Дзіма? Дмітрый. Дмітрий. Вераніка і Дмітрий, запрашаем. Яна і Даша ўжо сціснулі кулачкі, перажываюць за Дмітрыя, за Вераніку. Увага, першае слова. Слова «ватага». Гэта манера, камень, гурт, страва. Першая была Вераніка, не смела, але ўсё ж такі першая. Я лічу, што ватага гэта гурт. Дакладна, Вераніка, ватага. Бывае ў дзіцячым садку, у школе на перапынку, вядома. Шумны натоўп, зборышча, прайшла ватага дзяцей. Наступнае слово – смарагд. Гэта метал, дрэва, мінерал, тканіна.
Хто быў першы, скажыце? Чыя рука дакранулася да званочка? Я І лічу, зноў Вераніка. Вераніка, слухаем вас. я лічу, што смарагд гэта мінерал. Вельмі падобна, праўда? А вось цікава, Вераніка здагадалася ці дакладна ведала? Дакладна ведала. Дзякуй. Прыслоўе нахбом. Вам трэба сказаць, што можна рабіць нахбом. Бегчы, піць, мыць ці шыць. Дзіма быў першы, калі ласка. Я лічу, што нахбом можна бегчы. Дзіма, не. Нахбом можна толькі піць. Піць з шырокай пасудзіны, нахіліўшы яе. Можна з вядра. Нахбом піць. Зразумелі. І апошняе слова. Ужо апошняе, так, Вераніка, Дзіма. Кадрыля. Гэта войска, танец, торба, молат. Хто дакрануўся да званочка? Я. Я. Так, Вераніка, слухаю. Я лічу, што кадрыля гэта танец. Дакладна, дакладна, малайчына. Цудоўна, дзякуй, праходзьце, калі ласка. Дзяўчаты, Даша і Яна, першае слова для вас. Прыгожая ілька. Гэта звярок, рыба, мост ці напітак. Першая была Яна, калі ласка, Яна. Я лічу, што ілька гэта напітак. Гэта не напітак. Ілька – гэта драпежны пушны звярок сямейства куніцавых. Цяпер вы гэта ведаеце, падтрымайце гульцоў. Наступнае прыслоўе таксама прыгожае. Сапраўды беларускае. Анігадкі. Гэта прыслоўе адпавядае выразу. Так-сяк. Хоць бы што, мала-памалу ці ва ўсякім разе. Калі мы гаворым анігадкі, калі ласка, Яна. Я лічу, што анігадкі гэта хоць бы што. Ай да малайчына! Скажыце, калі ласка, Яна, вы ўжываеце ў вашым маўленні гэтае слова? Не, я не ўжываю ў сваім маўленні гэта слова. Нашкодзіў і анігадкі. Вось так можна сказаць вашаму выхаванцу ў дзіцячым садку. Дзякуй. Яшчэ адно слова. Даволі лёгкае. Індычка. Гэта жанчына, хвароба, расліна ці птушка. Даша, Даша, малайчына, індычка. Мне здаецца, што індычка гэта птушка. Дакладна. Некалі адзін маленькі хлопчык сказаў, індычка гэта жонка індыка. Да. І сапраўды так, гэта самка індыка. Дзякуй за вашы веды і яшчэ адно слова мроі. Крупы, мошкі, мары, сцены. Што? А першая была Яна, ўсё ж такі, правільна? Яна, Верно. так. Я лічу, што мроі гэта мары. Сапраўды, так, тое, што створана фантазіяй, мары, летуценні. Гэтыя апладысменты, дзяўчаты, вам у падтрымку. Вы цудоўныя, малайцы. Праходзьце. На рахунку Веранікі і Яны 120 балаў. Даша і Дзіма 40 балаў. Малайцы. Трапныя народныя выразы яскравыя і вобразныя. Узбагаціць імі сучаснае маўленне дапаможа наступны конкурс. Увага, яго умовы. Каманды вызначаюць правільнае тлумачэнне фразеалагічных выразаў. Адказваюць па чарзе. Кошт правільнага адказу 10 балаў за адзін фразеалагізм. Шановныя ўдзельнікі, зараз на экране з'явяцца два канверты, у якіх фразеалагізмы і значэнні пераблыталіся, і трэба будзе іх супаставіць. На гэты момант крыху меней балаў у Дар'і Владзіміраўны і Дзмітрыя Івановича. І таму менавіта вам я прапаную выбраць сабе канверт, той, які вы лічыце шчаслівым для сябе, калі ласка. Другі. Выбераце другі канверт. Так вырашыў Дзіма, і з ім пагадзілася Даша. Гэта тлумачэнні фразеалагічных выразаў. Вы бачыце іх адразу. А вось самі фразеалагізмы будуць з'яўляцца па чарзе. Вельмі хутка,
Шмат з'есці, вельмі многа і моцна гаварыць. Першы фразеалагізм на экран. Як на дзяды. Што гэта значыць? Я думаю, што гэта шмат з'есці, таму што... Некае свята, да? Да, я таксама лічу, добра. Выбіраем яго? Да. У вас ужо гатовы адказ? Да. Калі ласка. Мы лічым, што фразеалагізм «як на дзяды» абазначае шмат з'есці чаго-небудзь. Вы мяркуеце, што на дзяды, на свята, калі паміналі продкаў, так можна было, дазвалялася шмат з'есці, так? Так, так. Прымаю адказ. Як на дзяды? Шмат з'есці. Добра. Прынялі адказ. Складанасць у тым, што адразу вы не будзеце ведаць, правільна вы адказалі ці не. Наступны выраз. Як бобу. Я дакладна ведаю, што гэта вельмі хутка. Вельмі хутка. Вось так адразу і разглядаць... Адразу Дмітрий сказаў, што ён дакладна ведае, мы яму давяраем. І разглядаць іншыя не будзеце. Не будзем. Добра, я прымаю ваш адказ, дзякуй. Наступны выраз, калі ласка. Як у бочку. Дамовімся на вельмі многа, так? Адказваем вельмі многа, Даша, калі ласка. Мабыць, многа гаварыць. Ну, у бочку, кажа. На якім варыянце спыняемся? Моцна гаварыць. Канчатковы. Канчатковы. Добра, прымаю. Як у бочку. Моцна гаварыць. Цудоўна. І апошні выраз. Як га. Гэта як? Ну, застаўся адзін варыянт. Адзін варыянт, да. Вельмі многа застаўся ў нас. Ну, можна і 2 разы браць. Вось вельмі хутка. Мабыць, вельмі хутка. Не, нешта з прыжкамі асацыруецца, вось мяне вось хутка. Як га. Га. Ну, дык які варыянт бяру? Вельмі хутка. Дзякуй. Прынялі адказ. Цудоўна. Я не буду у вас пытаць пра ваши адчуванні. Давайте просто паглядзім. Як га. Вельмі хутка. Апладысменты. Як на дзяды. Шмат з'есці. Апладысменты. Як бобу. Вельмі многа. Нема апладысментаў, як у бочку. Моцна гаварыць. Апладысменты. Першы канверт застаўся для Веранікі і Яны. І глядзім, што ў ім. Спачатку тлумачэнні «усё роўна», «вельмі шмат», «вельмі нязначная колькасць» і «абавязкова». А цяпер па чарзе фразеалагізмы, калі ласка. Мора разліўное. Вельмі шмат. Мы лічым, што гэта вельмі шмат. Вельмі шмат. Такім будзе ваш адказ. Так. І мне не цягнуць кота за хвост, ён такім і застанецца. Так. Дзякуй. Наступны выраз. Са дна мора. Сёння ў нас марская тэматыка. Са дна мора. Ну, дастаць. Я табе дастану са дна мора. Абавязкова. Да. Абавязкова. І зноў дзяўчаты вельмі хутка вызначыліся. Я дастану вам са дна мора. Правільны адказ. Вераніка дастане са дна мора. Добра, прынялі адказ. Калі ласка, наступны слайд. Мора па калена. Усё роўна. Так, усё роўна. Дакладна. Так. Прымаю. І апошні выраз. Кропля ў моры. Вельмі нязначная колькасць. Вельмі нязначная колькасць. Ну што ж, якія вашы адчуванні? Гэта было проста. Гэта было проста. У другой каманды, у Дашы і Дзімы, на ваш погляд, былі больш складаныя выразы. Так. Ну што ж, давайте глядзець. Мора па калена. Усё роўна. Мора разліўное. Вельмі шмат. Кропля ў моры. Вельмі нязначная колькасць. Са дна мора. Абавязкова. Апладысменты. Для вас, дзяўчаты, у мяне ёсць добрая навіна. Тым гульцам, якія правильно супоставили усе 4 варыянты. Генератор выпадковых лікаў вызначае пэўную колькасць балаў у падарунак. Гэта 40, 30, 20 ці 10 балаў. 10 у падарунак, дзяўчаты, віншуем! На гэты момант лік у гульні 170, 65, малайцы! Разумець адзін аднаго моўчкі – гэта талент. З паўслова старанне плюс інтуіцыя. Паглядзім, як яны спрацуюць у 4-м туры нашай віктарыны. Паслухаем умовы конкурсу.
Гулец апісвае прадмет па-беларуску, не называючы яго, каб партнёр здагадаўся. На тлумачэнне кожнага малюнка не больш як 10 секунд. Каманды гуляюць па чарзе. Кошт правільнага адказу 20 балаў. І я чакаю на сярэдзіне студыі самых смелых і самых кемлівых. Хто хоча выйсці сюды? Мы. Вераніка і Яна, калі ласка, пад апладысменты. Вераніка, Яна. Першы слайд. Вераніка тлумачыць, Яна адгадвае. Гэта вадкасць, тое, што ты п'еш. 4 літары. Вода. Так. 3 секунды, адказ гатовы. Наступны слайд, калі ласка. Гэта тое, што... Вось памятаеш, казка была? Дзед, бабка, усе яны цягнулі, што... Рэпка. Рэпка маленькая, Рэпа. Так. Наступны слайд. Вось пытанне. Што гэта часціна мовы, якая надае стан дзеяння? Дзеяслоў. Так. Шмат чаго даведаліся з тлумачэння Веранікі. І хоць стан дзеяння абазначае прыслоўе, а мы тлумачылі дзеяслоў, Яна адказала правільна, малайчына. А вось зараз будзем тлумачыць адзін з дзеясловаў. Увага! Вось зімой. Вось гэта дзеяслоў. Зімой што робіць мароз? Трашчыць. А калі яны гэта робяць? Трашчаць. Сапраўды. Дзяўчаткі, вы цудоўныя. Памяняйцеся, калі ласка, месцамі. Яна, вам слайд для тлумачэння. Вераніка, гэта то месца, па якому мы ходзім. Дарога. А як гэта Вуліца. называе? Верна. Дзякуй. Наступны слайд. Гэта жывёла, домашняя жывёла. Кот. Не, Сабак. не, яна жыве ў хлеву. Карова. Маленькая, Свіня. да. Якім чынам яны здагадваюцца? Незразумела. Тэлепат. Незразумела. Увага, наступны слайд. Гэта частка мовы, якая адказвае на пытанне які, чы. Прыметнік. Да. Малайчына, часціна мовы, прыметнік, усё правільна. І тлумачым дзеяслоў. Калі ласка. Калі дзеці вывучылі які верш, яны Чытаюць. што робяць перад тым, как яго расказаць? Паўтараюць. Што рабіць? Паўтараць. Цудоўная гульня. Дзяўчаткі, малайцы, уклаліся і атрымалі усе правільныя адказы. Дзякуй вам вялікі. Праходзьце, калі ласка. Дашачка, вам давядзецца зараз тлумачыць, а Дзіму адказваць. Калі ласка, першы слайд для вас. Некаторыя туды кладуць грошы. Кашалёк, Не. Сумка. Не. Руку запіхваюць туды, мабыць. карман, А на беларускай мове? кішэня. Да, правильно. Наступны слайд. Увага. Месца, дзе вельмі такая трухлявая вода, шмат трухлявых дрэў, Балота? зелені шмат, да. Цудоўна, можна было сказаць, твор Івана Мележа. Ось на балоце, я таксама думала сказаць. Так. Наступнае слово і слайд для вас, Даша. Гэта часціна мовы, якая абазначае колькасны парадак чаго-небудзь. Лічэбнік. Да. Цудоўна. Наступны слайд. Сінонім слова меркаваць. Разважаць. Не. Мы заўсёды што робім? Лічым, думаем. Да, толькі што рабіць Думаць, інфінітыў? Да, думаць. думаць. Цудоўныя адказы. Цудоўна справіліся. Памяняйцеся, калі ласка, месцамі. Дмітрый, першае слово для вас, першы слайд. Увогуле ты на уроках пры праверцы домашняе задание задаеш Пытанні. пытанне. Шмат пытанняў. Не толькі пра праверцы домашняга задання. Так, наступны слайд. Калі ласка, Дзіма. Крывасасушчае насякомае. Той, хто кроў п'е у чалавека. Камар. Комар, конечно.
Наступнае слово і слайд. Часціна мовы, якая адказвае на пытанне, хто што абазначае прадмет. Назоўнік. Назоўнік. І апошні слайд гэта дзеяслоў. Калі ты з кімсьці не ладзіш, і вы паміж сабой што робіце? Посварыцца, Так, толькі ў інфінітыве. Што рабіць? сварыцца. Усё цудоўна. Праходзьце, калі ласка. На рахунку дзяўчат Вераніка Яна 330 балаў. Апладысменты. 225 балаў у Дашы і Дмітрыя. Урыўкі з класічных літаратурных твораў мы будзем слухаць у гэтым конкурсе, але спачатку пазнаёмімся з яго умовамі. Каманды прыгадваюць аўтараў літаратурных твораў, гуляюць па чарзе, а колькасць балаў за правільны адказ ад 40 да 10 залежыць ад колькасці спроб. Шаноўныя, дарэчы, у гэтым конкурсе можна скарыстаць падказку, але яна вам будзе каштаваць 10 балаў. Мінус 10 балаў. Спачатку да выпрабавання я запрашаю Вераніку і Яну. Дзяўчаты, для вас гучаць гэтыя радкі. Я хацеў бы спаткацца з вамі на вуліцы ў ціхую сінюю ноч і сказаць: бачыце гэтыя буйныя зоркі, ясныя зоркі Геркулеса. Да іх ляціць нашае сонца і нясецца за сонцам зямля. Хто мы такія? Толькі падарожныя, папутнікі сярод нябёс. Нашто ж на зямлі сваркі і звадкі, болей горыч, калі ўсе мы разам ляцім да зор. Вы пачулі гэтыя паэтычныя радкі, і вам трэба вызначыць, хто напісаў іх. Гэта Максім Танк, Максім Богданович, Аркадзь Куляшоў, альбо Рыгор Барадулін. Вашы меркаванні, дзяўчаты? Або Танк, або Богданович. Я дакладна не памятаю. Вось як ты? Танк або Богданович? Што гэта Богданович. Богданович, пэўна. А можна спытаць, чаму вы нават не разглядаеце імёны Аркадзя Куляшова і Рыгора Барадуліна? Чаму дакладна? Танк ці Богданович? Ну, ось калісьці я чытала гэты верш, і я памятаю, што пад ім імя аўтара пачыналася з літары М. Так, як кажуць, ёсць такія людзі візуалы, праўда? Ну, магчыма, і памылілася Вераніка, не ведаю. Прымайце, дзяўчаты, рашэнне самастойна. Богданович. Мы лічым, што гэта Максім Богданович. Гэта правільны адказ. 40 балаў вашы. Верш «Я хацеў бы спаткацца з вамі на вуліцы» Максім Богданович. Шаноўныя Даша і Дзіма, наступнае заданне для вас. Ты яшчэ толькі намёк на чалавека, калі ва ўсім спадзяешся на маці. Ты яшчэ чвэрць чалавека, калі ва ўсім спадзяешся на дружбу. Ты толькі паў чалавека, калі ва ўсім спадзяешся на любоў. І толькі тады становішся чалавекам, калі ўсе могуць спадзявацца на цябе. Якія правільныя радкі? Хто іх аўтар? Максім Танк, Янка Купала, Аркадзь Куляшоў ці Рыгор Барадулін? Мабыць, гэта Максім Танк будзе. Так само, здаецца, Максім Танк, такая манера напісання. Ну, давай так і адкажам. Максім Танк хай будзе, так? Да, добра. Калі ласка, што вы думаеце наконт аўтарства гэтых радкоў? Даша, Дзіма? Мы думаем, што аўтарам гэтых радкоў з'яўляецца Максім Танк. Давайте паслухаем правільны адказ. Гэта правільны адказ, малайцы, Максім Танк. Называецца гэты верш «Ты яшчэ толькі намёк на чалавека». Максім Танк. Цудоўныя веды. І другая частка гэтага тура. Калі ласка, Вераніка, Яна, увага! Я аб'ездзіў на Беларусі амаль усё. Няшмат засталося, нават глухіх куткоў, дзе я не пабываў бы. Таму я насмельваюся сказаць, што ведаю сваю краіну і яе людзей. І менавіта таму, дарагія дзяўчаты і хлопцы, я стану гаварыць з вамі толькі аб тым, што сам бачыў і чуў. Гэта будзе кніга, напісаная сведкам, які многае, што датычыць сучаснасці, бачыў на ўласныя вочы. Урывак прагучаў, хто яго аўтар: Якуб Колас, Уладзімір Караткевіч, Іван Меліш альбо Міхась Лынькоў. Вашы меркаванні, калі ласка. Караткевич.
Да. Караткевич. Я з тобой згодна. Ну, мы лічым, што гэта Владимир Караткевич. Вы так хутка даеце адказ, Владимир Караткевич. Караткевич. Прымаю адказ. Гэта правильный отказ. Малайцы. Земля под белыми крылами. Нарыс. Владимир Караткевич. Цудоўна. І яшчэ одно заданне для Дашы і Дзімы. Увага. Лабанович стараўся заснуць, але яму штось не спалася. Як толькі заплюшчыў вочы, перад ім, як жывы, усплыў малюнак дарогі, якую ён ехаў да станцыі. Несканчоныя балоты і цэлыя статкі стажкоў на іх, грэблі, брады, старыя хвоі, што горда ўзвышалі свае макушы над лесам, і наогул увесь гэты краявід, поўны свайго асаблівага хараства і невыразнай цікавасці. Шановная Дар'я Владимировна і Дмітрий Іванович, хто аўтар гэтых радкоў, як голас, Андрей Макаёнак, Іван Меліш альбо Міхай Слынькоў, ваше меркаванне. Вельмі часта так бывае, што прозвішча, ці мясціна, ці нейкае дзеянне Лабанович. чытаты вам у падказку. Мабыць, Якуб Колас. Наставника летом. Да. Давайте мы откажем Якуб Колас. Якуб Колас. Гэта правильный адказ, малайцы. Ну, там, Урывак з трылогіі Якуба Коласа на ростанях. Малайцы, цудоўныя адказы. Цудоўна прайшоў літаратурны конкурс. Пасля яго ліку гульні 410, 305 балаў. У фінальным этапе гульні вам спатрэбіцца рашучасць, рэакцыя і вытрымка адначасова. Перад вами з'явіцца крыжаванка, якую вы мусіце запоўніць адказамі. Памятайце, дыграфы «дж» і «дз» займаюць дзве клетачкі. Спачатку умовы конкурсу. Удзельнікі разгадваюць крыжаванку па пытаннях. Падае сігнал каманда, у якой гатова версія. За кожны правільны адказ 10 балаў. Вось яна, крыжаванка, яе мы будзем разгадваць па чарзе. Кожнае слово па чарзе зверху уніз. Увага! Так звалі караля з вядомага гістарычнага рамана Владимира Караткевича. Калі ласка, Вераніка Яна. Так. Малайчына. Караля звалі Стах. Увага! Адгадайце загадку. Стаіць гара пасярод двара. Спераду вілы, ззаду мятла. Калі ласка, Даша, Дзіма. мы лічым, што гэта карова. Вы правильно лічыце, малайцы. Увага, вельмі хуткія пытанні і такія ж адказы. Трэці дзень тыдня гэта... Вераніка Яна. Серада. Дакладна. Увага. Аднаго з галоўных герояў палескай хронікі Івана Мележа звалі... Даша і Дзіма. Мне здаецца, што гэта Васіль. Правильно здаецца. Вы маеце рацыю, малайчына. Выказаць моцнае абурэнне, раздражненне можна і так. Гары яно. Даша і Дзіма. Мы мяркуем гары яно гарам. Гарам. Правильно мяркуеце, малайцы. У вядомай прыказцы яго выбіваюць клінам. Вераніка Яна, вось тут вы іх не апярэдзілі, калі ласка. Клін кліном выбіваюць. Гэта правільны адказ, цудоўна. Па-руску скацерць, па-беларуску. Вераніка Яна. Ну что, Яна націснула, адказа не даецца. Так, магчыма, Даша і Дзіма ведаюць і 5 балаў падхопяць. Абрус. Гэта правільны адказ. Адгадайце загадку. Плача дзядуля, плача бабуля, разам яны чысцяць. Яна, Вераніка. Цыбулю. Цыбулю чысцяць. Наступнае слово валакно, якое выпрацоўваюць вусені тутавага шаўкапрада. Шоук. Сапраўды.
Увага! Масленица, дажынкі, пакровы – гэта… Вероніка, Яна. Свята. Святы, правильно. Замужняя жанчына у адносінах да свайго мужа. Націскала Даша, а стойка загарэлася у Веронікі і Яны. Калі ласка. Жонка. Так і ёсць, жонка. І апошняе пытанне, увага. Сярэбраны, доўгі, птушыны, часціну мовы назавіце. Даша і Дзіма. Прыметнік. Гэта правільны адказ. Малайцы! Наспеў час паслухаць нашага эксперта Святаслава Крупеньку. Увага! Шановні гульцы, нават не заўважылі, як хутка праляцела ўся гульня і трэба падводзіць агульныя вынікі. У цэлым гульня была вельмі роўная. Вы валодаеце цудоўнымі ведамі. Цяпер мне думай, а як распарадзіцца тымі жменнікамі, пра якія казаў у пачатку перадачы? Думаю, вось гэтак. Я свае 30 балаў аддаю сёння Дашы і Дмітрыю. Чаму? А таму, што ім трапіліся, скажем так, цяжэйшыя фразеологізмы. І гэта нават прызналі іхныя сапернікі. І аператар выпадковых лікаў трохі дапамог. Таму мае балы 30 для вас, Даша і Дмітрый. А ўвогуле вы сёння малайцы. Паказалі цудоўную гульню, з чым я вас і віншую. Тэлегульня сваімі словамі завяршаецца. Сёння першымі сталі Вероніка і Яна. У іх 470 балаў. Апладысменты. Дар'я, Дмітрый, гэта была цудоўная гульня. 390 балаў вашы віншуем. Усе удзельнікі сённяшняй віктарыны атрымліваюць у падарунак слоўнікі з улікам новых правіл беларускай арфаграфіі і пунктуацыі. Няхай для вас не стане адкрыццём, што прыгожае беларускае слова анігаткі адпавядае выразу «хоць бы што». А нагбом можна толькі піць. Піць з вялікай пасудзіны, нахіліўшы яе. Дарэчы, анігаткі і нагбом – гэта прыслоўе. Гаварыце і пішыце без памылак сваімі словамі. З вами была Алена Трацэнка. Да наступнай сустрэчы! Вельмі прыемна было сустрэцца ў сценах гэтай студыі ў рамках гэтага праекту навучэнцам педагагічнага каледжа і выпускнікам. Тым больш, што ў гэтым годзе нашаму любімаму каледжу спаўняецца 105 год. Вось для мяне удзел у гэтай перадачы гэта пляцоўка для прафесійнага росту. І мне вось як настаўніцы было вельмі цікава паўдзельнічаць тут, бо некаторыя з заданняў я буду выкарыстоўваць і на практыцы, і на рабоце разам са сваімі вучнямі, каб вучыцца гаварыць сваімі словамі. Я ў такім праекце удзельнічаю ўпершыню, і таму мне вельмі цікава, вельмі здорава, што я тут знаходжусь. Хочацца выразіць словы падзякі заснавальнікам гэтага тэлепраекту. А наступны раз мы сюды прыйдзем ужо са сваімі навучэнцамі. І, канешне, я была б таксама вельмі удзячна, калі б такой праект стварылі не толькі для нас, для дарослых, але і для маленькіх дзетак, каб яны таксама смаглі паспрабаваць свае сілы і паспрабаваць свае веды.